Адна з формаў эфектыўнага садзейнічання працаўладкаванню – гэта правядзенне кірмашоў вакансій, упершыню уведзеных у мінулым годзе. Арганізацыі і прадпрыемствы Управлення па працы, занятасці і сацыяльнай абароне райвыканкама прапануюць жыхарам Шклоўшчыны, якія не маюць пастаяннага месца працы, працаўладкавацца па наяўных вакансіях. Чарговае такое мерапрыемства адбылося на гэтым тыдні. У гэты чацвер у раённым доме культуры свае вакансіі прадставілі больш за 30 арганізацый і прадпрыемстваў Шклоўшчыны. Дарэчы, на ўліку па беспрацоўі на цяперашні час знаходзіцца 39 человек. На сегодняшний день нанимателями предоставлены сведения о наличии 240 вакансий. И из них это 140 заявлены рабочие именно вакансии. Но наиболее востребованы это такие специальности, как зоотехник, ветврач, водители очень много, продавцы нужны. Предлагаем вакансии в соответствии с образованием, со специальностью. Если нет возможности трудоустройства, предлагаем обучение, переобучение по мере формирования групп. Дзякуючы такому перанавучанню можна атрымаць працу маляра-тынкоўшчыка, кухара, швачкі, цырульніка і многія іншыя. Адзначым, што кірмашы вакансій – гэта магчымасць для тых, хто хоча знайсці працу, пагутарыць з некалькімі наймальнікамі адразу і ў адзін дзень, даведацца пра перанавучанне, рэгістрацыю ў якасці індывідуальнага прадпрымальніка або юрыдычнай асобы, дзейнасці не патрабуючай рэгістрацыі і іншыя формы атрымання працы. Пералік вакансій у раёне шырокі, было б жаданне працаваць, і некаторыя у гэты дзень ужо знайшлі працу по душы і спецыяльнасці, як, напрыклад, Кацярына Цуркова. Образование у меня среднее, училась в Могилевском лицее, первое. Специальность у меня маляр-штукатур. И здесь нашли для себя работу? Да, Шкловская ПМК, второе. Завтра уже поеду оформляться. Как считаете, полезны такие мероприятия? Да, полезно, намного полезно. Почему? Потому что много людей ищут себе работу, не могут найти. Но здесь есть какая-то возможность найти хоть что-то. Вы довольны? Да, довольна. Такія мерапрыемствы добра зарэкамендавалі сябе і будуць праводзіцца далей, каб кожны жадаючы мог знайсці сабе працоўнае месца па душы.